Лукашенко вельмі любіць пужаць беларусаў магчымай нестабільнасцю альбо нават вайною. А тут пастанавіў скіраваць беларускі кантынгент у адну з самых гарачых кропак планеты. Прычым, што ніякіх беларускіх інтарэсаў там няма. Навошта гэтая авантура нелегітымнаму кіраўніку Беларусі? І як яна можа выглядаць, ды чым скончыцца, высвятляў Зміцер Міцкевіч. Паводле ініцыятывы «Байпол» Міністэрства абароны Беларусі плануе адправіць у Сірыю беларускі кантынгент і ўжо нават даслала ў заходняе і паўночна-заходняе камандаванне ўзброеных сілаў запыты выдзеліць па 300 байцоў. Пакуль само міністэрства ніяк канкрэтна гэтую сітуацыю не каментуе. Аднак беларускія вайскоўцы могуць адпраўляцца ў Сірыю для выканання шэрагу задач ужо ў верасні гэтага году. Па-першае, гэта гуманітарнае размініраванне, у тым ліку і ў складаных умовах гарадской забудовы. А другое – гэта вайсковая медыцына. Ну і трэцяе, безумоўна, гэта сілы спецыяльных аперацый. Але ёсць яшчэ адна сфера, дзе прысутнасць беларускіх вайскоўцаў была б цікавая беларускаму Мінабарону. Гэта штабная праца. Таму што фактычна Расія разгарнула ў Сірыі міжвідавую групоўку войскаў. І як гэтай групоўкай кіраваць у рэжыме рэальных баявых дзеянняў, у рэальным часе, як яе забяспечваць, гэта было б цікава. Беларусь была б чацвёртай краінай ДКБ, якая накіравала войскі ў Сірыю. Акрамя Расіі, свае місіі адправілі яшчэ Арменія і Казахстан. І калі Казахстан негалосна адправіў пэўную колькасць штабных афіцэраў для вывучэння досведу камандавання, армяне яшчэ ў 2018 годзе афіцыйна накіравалі групу размінавання ў раён Алепа, дзе пражывае вялікая армянская дыаспара. І гэта спадабалася далёка не ўсім, кажа старшыня Еўрапейскай партыі Армении Тыгран Хазмалян. Тот эпизод, когда после так называемой бархатной революции Пашинян отправил армянский контингент на помощь российскому в Сирию, он и стал запалом для создания нашей партии. Мне и моим единомышленникам в этот момент, это было лето 2018 года, стало уже однозначно ясно, что армянская бархатная революция – это спектакль, это очередная реинкарнация просоветских, пророссийских, прокремлевских агентов. Нельга казаць, што і ў Беларусі планы па ўдзеле айчынных вайскоўцаў у замежных місіях прыйдуцца па душы грамадству. Відавочна, што калі ў такі напружаны палітычны момант будзе паўставаць пытанне, каб беларускія хлапцы ваявалі дзесьці далёка за межамі краіны з вельмі цьмянымі мэтамі, гэта можа выклікаць вялікае сацыяльнае незадаволенне. Беларуская масавая свядомасць вельмі добра, насамрэч, хоць гэта і далёка, але вельмі добра памятае, што такое Афганістан. І дасюль функцыянуе такое, напрыклад, грамадскае аб'яднанне, як маці афганцаў. Так? І адзін з такіх фактараў, які людзі прыводзяць супраць, напрыклад, саюзнай дзяржавы, гэта магчымасць таго, што беларускія хлопцы будуць ваяваць там ці то на Каўказе, ці ў Сірыі, ці яшчэ дзе. З'явілася інфармацыя і аб тым, што беларускія ваеннаслужачыя не асабліва гараць жаданнем паўдзельнічаць у такога кшталту паўднёвай камандзіроўцы, а некаторыя нават тэрмінова спрабуюць перавесціся ў іншыя падраздзяленні і дэпартаменты, каб толькі яе пазбегнуць. Расія можа там і мае нейкія геапалітычныя там інтарэсы, так, імперскія нейкія такія амбіцыі і гэтак далей. І напэўна можна знайсці тых людзей, для якіх гэтая амбіцыя блізкія, так? Але вось гэтая імперская тэндэнцыя, яна для беларусаў не характэрна ўвогуле. Абараняць сваю зямлю, зразумела. А я не вельмі магу нават так тэарэтычна знайсці нейкія такія фактары ці чыннікі, якія маглі б заангажаваць беларуса ехаць за мяжу ваяваць. Што праўда, паводле «Байпол», тым, хто ўсё ж пагодзіцца, абяцаюць па $2000 штомесяц. Але дзеля чаго менавіта цяпер Лукашэнку спатрэбілася ўвязвацца ў падобную авантуру? Гэта аванс Маскве. Аванс за нешта, што афіцыйны Менск попросіць ад Масквы ў будучыні. То бок Лукашенко ў чарговы раз хоча сыграць на імперскіх амбіцыях Крамля і прадэманстраваць сваю лаяльнасць максімальна пафасным чынам пры мінімуме негатыўных наступстваў. Калі інфармацыя пра адпраўку ў Сірыю байцоў сілаў спецыяльных аперацый і ўдзелу іх у баявых дзеяннях апынецца праўдай, для рэжыму гэта можа мець негатыўныя наступствы не толькі ў выглядзе грамадскай незадаволенасці. Тады рэакцыя будзе перш за ўсё не з боку Захаду, а з боку Турэччыны і Катара, якія падтрымліваюць сірыйскую апазіцыю.
З улікам таго, што афіцыйны Менск апошнія гады вельмі шмат намагання ўкладае ў развіццё беларуска-турэцкіх адносінаў, ну, пакуль выглядае, што гэта будзе максімальна, скажем так, пацыфікацыйная місія, то бок сапраўды міратворчыя нейкія аперацыі, якія не прадугледжваюць міратворчыя актыўнасці, якія не прадугледжваюць менавіта ўдзел у баявых дзеяннях. Адпаведна, мы маем справу з чарговую спробаю нелегітымнага кіраўніка Беларусі прадаць Расіі супрацу ў сферы абароны і бяспекі ў абмен на палітычную і фінансавую падтрымку. Што праўда, заплаціць за гэта могуць беларусы ўласнымі жыццямі.